Нядзеля 26 студзеня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Тэатр аднаго актора. Сёння асноўны дзень галасавання на так званых выбарах прэзідэнта Беларусі. У бюлетэні Лукашенка і 4 кандыдаты-спойлеры. Олег Гайдукевич, Ганна Канапацкая, Сергей Саранкоў і Александр Хижняк. Ва ўмовах няспынных рэпрэсіяў і поўнай адсутнасці якіх-кольвек сродкаў кантролю за галасаваннем інтрыгаю застаюцца толькі паказчыкі яўкі і адсотак, які лукашэнкаўцы намалююць дыктатару. ЦВК ўжо адсправаздачылася аб рэкорднай яўцы ў часе датэрміновага галасавання – 41,81%, што роўна на 1/10 болей за рэкорд 2020 года. На 12 гадзіну дня асноўнага галасавання афіцыйная яўка склала ўжо 56,64%. Сам Лукашенко прыйшоў на ўчастак для галасавання яшчэ раніцаю у суправаджэнні шпіца Умкі, які пры гэтым памеціў выбарчы ўчастак. Дыктатар заявіў, што ён, цытата, прагаласаваў за ўсіх. Быў гэта своеасаблівы жарт, ці Лукашенко сапраўды сапсаваў такім чынам бюлетэнь, пакуль не зразумела. Если вы хотите спросить, за кого, должен вам честно признаться, за всех. Пазней, адказваючы на пытанні журналістаў, Лукашенко выказаўся аб недэмакратычнасці так званага выбарчага працэсу і непрызнанні гэтай кампаніі заходнімі краінамі ды інстытуцыямі. Падрабязней аб хадзе так званых выбараў і выніках, якія намалююць для Лукашэнкі, Белсат распавядзе ў адмысловым эфіры, які распачнем о 20-й гадзіне. Праз немагчымасць выказацца ўнутры краіны акцыі пратэсту супраць імітацыі выбараў ладзяць прадстаўнікі беларускай дыяспары ў розных краінах свету. Цэнтрам актыўнасці стала Варшава, а другой гадзіне тут стартаваў марш беларусаў, які пройдзе па галоўных вуліцах польскай сталіцы. А 16-й распачнецца форум «Беларусы годныя лепшага». Удзел у мерапрыемстве прымуць дэмакратычная лідарка Святлана Ціханаўская, кіраўнік НАУ Павел Латушка ды іншыя беларускія палітыкі і адмыслоўцы. Трансляцыя форуму будзе ў эфіры Белсату і на нашым YouTube-канале. Акцыі пратэсту і салідарнасці пройдуць сёння і ў бліжэйшыя дні і ў іншых краінах. Ужо напярэдадні беларускія актывісты правялі крэатыўныя пікеты на польска-беларускім памежжы ва ўкраіне, ЗША і Ізраілі. Лукашэнкаўскі следчы камітэт раней пагражаў удзельнікам акцыяў за мяжой крымінальным пераследам. У часе так званых выбараў улады абмяжоўваюць інтэрнэт у краіне ды блакуюць частку VPN-сервісаў. Аднак, калі абмежаванні вас не закранулі, то найбольш аператыўную інфармацыю вы зможаце знайсці на канале Белсату ў Тэлеграме. Перайсці на яго вы можаце з дапамогаю QR-коду на вашых экранах. Заклікаю падпісвацца на наш Тэлеграм-канал, але толькі калі для вас гэта бяспечна. Цягам ночы расійскія войскі выпусцілі па гарадах Украіны 72 ударныя беспілотнікі і БПЛА-імітатараў. 50 з іх удалося збіць, яшчэ 9 лакацыйна страчаныя. Акрамя таго, раніцаю расейцы запусцілі некалькі кіраваных авіяцыйных бомбаў па Сумшчыне. Гучна было ў Сумскай вобласці і ўначы. У выніку расійскай атакі пашкоджаны будынак адукацыйнай установы, шматкватэрны дом і адміністрацыйныя будынкі. У выніку начнога абстрэла Харкова пацярпелі 3 чалавекі. Пра гэта паведаміў мэр гораду Ігар Церахаў. Пашкоджаныя 12 будынкаў, а ў адным з раёнаў гораду найбольш пацярпелі аўтамабілі. Тым часам у расійскай Разані пасля атакі беспілотнікаў імаверна гарыць нафтаперапрацоўчы завод. Пра гэта сведчаць кадры, якія публікуюць жыхары ў мясцовых пабліках. Людзі пішуць, што было чуваць каля 10 выбухаў. Расійскае выданне Астра пацвердзіла, што здымкі зробленыя ў Разані. Тым не менш, вызначыць дакладную дату цяжка, бо ўзгаранне на НПЗ было і 24 студзеня пасля папярэдняй атакі. Агулам Міністэрства абароны Расіі паведаміла аб збіцці мінулай ноччу 15 беспілотнікаў над тэрыторыяй краіны. У Нямецчыне за месяц да пазачарговых выбараў у Бундестаг дзесяткі тысячаў грамадзянаў выйшлі на вуліцы, каб выказаць пратэст супраць ультраправых рухаў. Найперш партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны». Занепакоеныя ростам папулярнасці альтэрнатывы для Нямецчыны, падтрыманне якой выказаў у прыватнасці амерыканскі мільярдэр і паплечнік новага прэзідэнта Трампа Ілон Маск, грамадзяне сустрэліся ў Кёльне. Там, паводле ацэнак паліцыі, сабраліся да 40 тысячаў чалавек. У сталіцы краіны Берліне праваахоўнікі налічылі ад 30 да 100 тысяч пратэстоўцаў. Дэманстрацыя, са словаў арганізатараў, мае падаць гучны сігнал на карысць дэмакратычнай, сацыяльнай і адкрытай свету Нямецчыны.
На гэтым я з вами развітваюся. Нагадаю, што вынікі так званых выбараў падвядуць мае калегі ў спецыяльным выданні, што распачнецца о 20-й гадзіне. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.